Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта творчая кухня, сумесны літаратурны праект нашай станцыі і беларускага пэн-цэнтра. Беларускі пэн-цэнтр ліквідуецца, Еўрарадыё выгнаныя з Мінску, але ёсць рэчы, якія праходзяць, а ёсць рэчы, якія застаюцца, і да апошніх, безумоўна, належыць літаратура. Сёння мы працягваем размовы з шорт-лістарамі. Дасталося нам крыху ў каментарах за гэтае слово мінулым разам, но але тым не менш развіваем мову. Удзельнікамі шорт-ліста прэміі Гідроіца 2021. І сёння размова ў нас пойдзе пра гістарычную прозу, пра прозу вельмі розную, з абсалютна рознымі падыходамі, нон-фікшн і мастацкую. Нашымі гасцямі стануць гісторык, пісьменнік і журналіст Сергей Абламейка, а таксама пісьменніца Таня Скарынкіна. Таня ўжо з намі на сувязі. Прывітанне. Прывітанне. Ну, пакуль Сергея з намі няма, ён далучыцца праз некалькі хвілінаў. Таня, мушу запытацца, ці ўвогуле вось вы з гістарычнай прозай, няхай сабе мастацкай гістарычнай прозай, адчуваеце сябе ў Беларусі камфортна і ў бяспецы? Бо пра гісторыю, пісанне, перапісванне, пераасэнсаванне апошнім часам вельмі шмат кажа прапаганда, і нават такая бяскрыўдная рэч, як маленькія гісторыі райцэнтра Смаргонь, яны могуць трыгернуць каго-небудзь. У Сергея там все яшчэ горш, у яго ў назве кнігі ёсць палітычнае нараджэнне Беларусі, да? Яму я адразу таксама адрасую гэтае пытанне. Ну, а вось што вы думаеце з гэтай нагоды? Пісьменнік у Беларусі ў бяспецы? Вы ж самі ведаеце адказ на сваё пытанне. Ну, калі шчыра. Можна і так сказаць, калі так вот жывеш і пішаш, збіраеш гісторыі, то падаецца, што як быццам ты в норке. Таня, а вы вот у Мінску ці у Смаргоні? Ну, таксама задам пытанне, якое мяне цікавіць як бы звонку, да, гэтай усёй гісторыі. І калі ўсё ж такі ў Мінску, да, ці ў іншым буйным горадзе, да, то якось працавалася над гэтай кнігай «Райцэнтр», у якой сабраныя гісторыі маленькага гарадка, мястэчка? Ну, гэта не пісалася як кніга, знаеце. Гэта было просто... Я пісала для, ну, можна сказаць, для сябе. Я збірала як у калекцыю гэтай гісторыі пра людзей, якія мне цікавыя. І не думала, што будзе кніга. Просто збірала і назбірала ўсе райцэнтры. Слухайце, ну, мне здаецца, што это нешта ідэальнае. Зрабіць кнігу просто з таго, што ёсць, што назіраецца. Гэта калекцыя, вы разумееце, гэта калекцыя. То бок гэта калекцыя гісторый. Колькі спатрэбілася часу, каб сабраць гэтую калекцыю? А я не лічыла. Ну, можна сказаць, што ўсё жыццё. Таму што гэтыя гісторыі, якія ўвайшлі ў кнігу, я іх чула яшчэ з дзяцінства ад мамы, ад бабулі, там, ад знаёмых. І вось, я і не марыла, што так атрымаецца, што яны выйдуць кнігу, што яны занатуюцца, што яны застануцца, я спадзяюся, і пасля мяне. Сябры, гэта жывы эфір, стрым. Вы можаце задаваць пытанні ў каментарах там, дзе вы бачыце яго. Можна не толькі задаваць пытанні, натуральна, можна дзяліцца ўражаннямі ад прачытанага, ад апошняга прачытанага, ад працэсаў, якія адбываюцца. Але ўсё ж такі заклікаю вас не забывацца, што праграма літаратурная і ў цэнтры нашай увагі сёння менавіта, сёння і зараз, да, менавіта літаратура. Тацяна, для вас вось трапленне ў шорт-ліст Гідроіца, яно было, ну, нейкай нечаканасцю. Я так думаю, што можа быць і так, да, калі выдаецца тое, што ад пачатку і не задумывалася як кніга, то калі вось гэтае тое, што не задумывалася як кніга, трапляе ў шорт-ліст прэміі, праходзіць сіта экспертных адбораў, да, то гэта, ну, магчыма, і ёсць нечаканасць. Ну так, але я ўжо не першы раз трапляю ў шорт, таму мне гэта, ну, скажем так, не такі вялікі. Таму гэта ўжо прыемная звычка. Ну так, напэўна.
з маёй мінулай суразмоўцай Евай Віжнавец мы абмяркоўвалі вось все ж таки мужчынскасць, маскуліннасць беларускіх літаратурных прэмій. Ну і калі ўжо ў шорт-лісты трапляюць прадстаўнікі розных гендераў, то пераможцамі звычайна робяцца мужчыны. Што вы з гэтай нагоды думаеце? Ёсць нейкае вось адчуванне несправядлівасці? Ці вы проста не сачылі за тым, хто там што? Ну, я, калі па правдзе сказаць, я думаю, што все ж таки добрыя кнігі трапляюць і ў шорты, і становяцца лаўрэатамі. Я не адрозніваю, калі насамрэч. Калі атрымае жанчына, я самосці думаю, што гэта будзе дзела света того, то я буду вельмі рада. Дарэчы, яна пажадала атрымаць прэмію вам. О, дзякуй. Да, тут як бы атрымаўся... Я глядзела яе эфір толькі не спачатку, таму гэта менавіта нічого пра тое, што она... Такі камплімент. Не знаёмая з ёй, але яна мне вельмі падабаецца, і я жадаю ёй поспеху. Вось гэта гісторыі, якія збіраліся шмат гадоў. Іх жа трэба, відаць, было неяк прычасаць. Ну і яшчэ адно такое ў звязку пытанне. Калі вы зразумелі, што ўсё ж такі атрымліваецца кніга, да, на якім этапе? Што было вось гэтым пераломным момантам? Да? Калі было 100 гісторый, там, напрыклад, не ведаю, сабрана, ці нейкі іншы? А вы ведаеце, што яно неяк само зрабілася так, я нават не скажу, калі гэта калекцыя стала кнігай. Ну, гэта быў доўгі працэс, так вось адразу не кніга, а потым бац, кніга, такога не было. Нейкі час. Але для мяне гэта не так істотна, для мяне было важна не я, як аўтар гэтых гісторый, а самі гісторыі, што яны увайшлі пад одну вокладку, і такую прыгожую, яна мне вельмі падабаецца. Ну, на ёй вялікімі літарамі, калі... На ёй вялікімі літарамі. Слова «рай». Да. Рай. Гэта не адразу назва прыдумалася, але яна мне падабаецца. Ну, і шмат каму, я так пашытаў, хто ведае. І я пагаджуся з вамі, што, хаця, здаецца, нічога мудрагелістага ў гэтым афармленні вокладкі няма, але слова «райцэнтр» яно загуляла для мяне абсалютна новымі фарбамі, калі я пабачыў, што яно падзелена на дзве часткі – рай і цэнтр. Да? То бок... Гэта нечакана прыйшло мне ў галаву, і я сама не заўважала, што яно такое глыбокае. Гэта не нейкая там правінцыя вам, сябры, як мы прызвычаіліся ўспрымаць, да? Як у прынцыпе гэта, ну, і часам ёсць, але гэта рай, цэнтр. Цэнтр, па-першае, па-другое, рай. Вось, у прынцыпе, з чаго пачынае знаёмства з кнігай той чалавек, які не трымае яе ў руках, да, а ну, вось чытае нейкія анатацыі ў інтэрнэце. Гэта з таго, што гэтыя тэксты спроба ўратаваць знакі часу ад знікнення ў хаосе сучаснасці. Это з прадмовы, якую напісаў Альгерд Бахарэвіч. Гэта сапраўды так? Ну, ці гэта ўсё ж такі спадар Бахарэвіч дазволіў сабе нейкі залішні драматызм? Вось ёсць хаос сучаснасці, які знішчае нейкую мікрафлору беларускага райцэнтра сёння? Ну, пачнем з таго, што людзі, якія размаўляюць на смаргонскай народнай мове, як я яе называю, трасянку смаргонскую, яны альбо старыя, альбо ўжо памярлі, і маладыя не ўмеюць размаўляць па-беларуску, па-смаргонску. Як я памятаю, размаўляла бабулік, яшчэ ўмее размаўляць моя мама, напрыклад, цёці, і я хачу захаваць яе. Таму што носьбітаў усё менш і менш з кожным годам, так што Альгерд мае рацыю, так казаць. Бок смаргонская мова, так? Так, смаргонская мова. А што яна з сябе ўяўляе? Якія ў ёй ёсць адметныя рысы? Я разумею, што самае простае гэта, канешне, набыць кнігу і пачытаць, ну але... Ну, гэта такая мешаніна слоў, ну, польскіх, габрэйскіх, нямецкіх, нейкіх нават неалагізмаў, таму што мама можа сказаць такое слова, якое яна нават не можа перакласці.
але ў кантэксце заўсёды ж зразумела, што яна мае на ўвазе. Гэта такія вось словы адметныя. Ну, я магла прыклады прывесці, але лепш вы пачытайце, вы заўважыце і бачыце іх самі. Ну, вось Будзе цікавей. всім раю, насамрэч, у нас на творчай кухні няма выпадковых таких прахадных штук, да? Кожная кніга, якую мы абмяркоўваем, і кожны пісьменнік, ну, па-першае, это шортлістеры, да? Гэта ўжо пра нешта кажа, ну, а па-другое, няма сэнсу абмяркоўваць нешта выпадковае, калі дастаткова навокал вартых твораў і вартых людзей. Гэта творчая кухня. Праверу, ці прыйшлі нам пытанні. Прыйшлі. Першае пытанне, якое я бачу у Ютубе: ці чыталі кнігу самі героі гісторыі, якія жывыя, і якія ўражанні, ці спадабаліся ім гэтыя расказы, у якіх яны ўдзельнічаюць? Ну, я так думаю, што, напэўна, не. Ці, прынамсі, выпадкі вам невядомыя? Не. А не цікава звазіць, уласна, кнігу ў Смаргонь, зладзіць? Не, ну, в Смаргоне ёсць, але чытаюць толькі чытачы тых, пра каго ў кнігі няма апавядання. То бок Я сучасныя. пишу і не думаю. Я, напэўна, ведаю, што можа так, можа ім і не спадабалася. Можа б і не спадабалася. Не спадабалася. А чаму? Яны... Гэта праз сціпласць? Таму што вось яны такія Ну, людзі... так, напрыклад, вось цёця адна мая ведае пра тое, што там пра яе ёсць. І яна не хацела б, каб людзі збоку ведалі пра яе жыццё. А я разумею, што яна б не хацела, і той не хацеў гэты, але для мяне важней, каб гэта было занатавана, і ўсё роўна, як яны будуць да мяне ставіць пасля таго, як гэта прачытаюць. Мне ўсё роўна. Я вас вельмі добра разумею, як журналіст мы таксама вырашаем падобныя пытанні часам, калі чалавек кажа: не пішыце пра мяне, а мы даводзім яму, што ягоны выпадак гэта нейкі, ну, важны у кантэксце, ці можа нават тыповы, і пра яго трэба напісаць, ну, таму што людзі мусяць ведаць, мусяць прачытаць, рабіць нейкія свае высновы. Цікава, што у пісьменнікаў таксама ёсць падобныя праблемы, хаця цягам нашай праграмы, калі шчыра, я ўсё больш і больш упэўніваюся, што ўсё ж такі гэтыя заняткі, гэтыя рамёствы, журналісты, пісьменнік, яны абсалютна бясконца далёкія адзін ад аднаго. Хаця, магчыма, Сергей Абламейка, які прыйдзе да нас і паспрачаецца са мной, таму што ён увасабляе гэтыя абліччы, да, у адным абліччы ў сваім, у адной асобе. Вось, ну, але тым не менш. Як вы думаеце, маладыя чытачы, сённяшнія смаргонскія, яны як сустракаюць гэтую кнігу і наколькі яна важная для іх? Ці яна адпавядае ўвогуле нейкім настроем сучасным? Ці ім лепш бы жылося і спакайней без гэтай смаргонскай мовы і без гэтых фрашак? Вось это складанае пытанне. Я ж не малады і не чытаю свае кнігі, нават не ведаю. Ну, я ведаю, што чытаюць і маладыя, ім цікава. Ну, таму што людзі, пра которых я пішу, і гэтыя нашы з імі размовы, яны цікавы самі па сабе. Разумееце? Заўсёды ж гісторыя, не ведаю, не пакідае абыякавым нікога, калі яна цікава. Не важна пра што. А яшчэ гісторыя паўтараецца часта. Таму... Ну, напэўна, там ёсць шмат. Ну, так. Ёсць тое, што адбывалася тады, адбываецца цяпер. Можна паназіраць. Можна я яшчэ одно журналісцкае пытанне задам. Вось, ну, вы кажаце, што, магчыма, нехта нават не хацеў бы там бачыць сябе, а вы змянялі імёны? Ну, вось, ці клапаціліся вы пра
у нас гэта была бяспека герояў і магчыма нават юрыдычныя наступствы для аўтара, да, тому что калі імя змененае, то паспрабуй дакажы, што гэта гісторыя пра цябе, як бы, да, не падкапаешся. Так, так. Ну, я змяняла, калі былі, ну, занадта інтымныя, можа, якія там аповеды, але некаторыя пакідала, альбо толькі літары. Ну, я не ведаю, я думала пра гэта, але не паспела так нармальна пазмяняць, кніга выйшла, уже што ёсць, то ёсць, цяпер нічога не зробіш. То бок гэта самы загадкавы варыянт. Фактычна некаторыя імёны змененыя, а некаторыя не, і мы можам самі здагадвацца, да, чытачы, гэта сапраўднае імя ці гэта... Ну, яны, калі зменены, то вельмі падобныя на натуральныя, так што можна. Але вы ўсё роўно не ведаеце гэтых людзей, яны шмат хто ўжо паўміралі і не прачыталі эту кнігу ніколі. Нагадаю, тут насамрэч працягваюць прыходзіць пытанні, да, гэта стрым пытанні можна задаваць, гэта творчая кухня, сумесны праект Еўрарадыё і Пэн-цэнтра. Насамрэч збіраўся я, Таццяна, вас папрасіць прачытаць што-небудзь з гэтай кнігі. У нас звычайна героі, госці, аўтары, яны кавалачак які-небудзь такі адметны чытаюць, але якраз прыкладна на гэтай хвіліне завітаў да нас з невялічкім спазненнем, але тым не менш Сергей Абламейка, і вось мы бачым яго на экранах. Прывітанне, Сергей. Добрый дзень, я выбачаюся за спазненне. Нічога страшного, мы з Таняй правялі цудоўныя 20 хвілінаў, абмяркоўваючы яе кнігу «Райцэнтр». Таццяна, цяпер, відаць, мы крыху больш увагі тады нададзім Сергею і ягонай кнізе. Сергей таксама шорт-лістер сёлетняга гідройца, і гэта кніга абсалютна іншая. Яна называецца «Каліноўскі і палітычнае нараджэнне Беларусі», і гэта такой нон-фікшн, гэта такое даследаванне 200 гадоў, у прынцыпе, апошніх гадоў беларускай гісторыі. Сергей, пачну з таго ж пытання, з якога я пачаў з Таццяны. Як вы лічыце, вось пісьменнік у Беларусі сёння, ён у бяспецы, асабліва пісьменнік, які піша на гістарычныя тэмы у часы, калі толькі лінівы прапагандыст не сказаў яшчэ што-небудзь пра перапісванне гісторыі. І тым больш пісьменнік, у назве кнігі якога ёсць словы «Каліноўскі» і «палітычнае». Ну, я лічу, конечно, что не. Сёння у Беларусі ніхто у небяспецы. У бяспецы усе знаходзяцца пад небяспекай. Крытыкі, затрыманняў, асуджэнняў, звальненняў. Сітуацыя, на жаль, вельмі драматычная ў Беларусі. Так што мой адказ тут кароткі. Ну, а калі гэтую сітуацыю ўсё ж такі звужаць да літаратуры, да? Вось ці бяспечна пісаць сёння гістарычную прозу? Проста, нават не крытыкуючы нікога па-за гэтай актыўнасцю. Ну, цалкам магчыма, што можна пісаць. Праблема ж у тым, дзе выдавацца. Мы памятаем, што адбывалася вясной, як былі паралізаваныя выдавецтвы, кнігазборы, Янушкевіч, ліквідаваны саюз пісьменнікаў, што парушае творчую, так сказаць, кухню многіх. Ясна, што з гэтым могуць не пагадзіцца некаторыя людзі, якія крытычна ставіліся да такой структуры, як саюз пісьменнікаў. Але ў прынцыпе, у той саюз пісьменнікаў, саюз беларускіх пісьменнікаў, які ліквідаваны, уваходзіць шмат аўтараў, якія пісалі гістарычную прозу. І цяпер это будзе проста больш складана, як я разумею. А з іншага боку, магчыма, аўтары, якія ўваходзяць у саюз пісьменнікаў Чэргенца, тая ж Людміла Рублеўская, магчыма, будзе далей публікаваць свае гістарычныя кніжкі. Так што сітуацыя супярэчлівая, але дрэнная, так ці іначай. Ну, яна дрэнная найперш тым, што раскол, ён не згладжваецца, а наадварот паглыбляецца,
і ніхто з тых, хто мог бы паўплываць на гэтую сітуацыю, з тых, хто мае ўладу, на маю думку, сёння не робіць як бы крокаў на тое, каб ўсё ж такі год народнага адзінства, прасці Господі, імкнуцца да гэтага народнага адзінства. Робяцца крокі толькі дзеля паглыблення і падзелу на там нашых і не нашых. І ну вось, калі пагаджацца з Сергеем, то праца пісьменніка, спецыяльнасць, як тут сказаць, гэта рамяство, да, яно таксама не выключэнне. Сергей, ці можаце распавесці крыху самі пра сваю кнігу? Вось, ну і каб пытанне не было такім агульным, да, вось які ў ёй Каліноўскі, да? Ён такая асоба, якая таксама ўвесь час пераасэнсоўваецца і ў розных кантэкстах узнікае ў беларускай гісторыі. Які Каліноўскі ў вашай кнізе? Ён герой ці паўстанец, ці марны, да, ці яшчэ хто-небудзь? Ведаеце, гэта сапраўды хорошее пытанне вы задалі, магчыма, асноўнае, і пра Кастуся, і пра кніжку, таму што сапраўды дагэтуль мы ведалі каліноўскага паўстанца, і мы проста лічылі, што было паўстанне. Ось ёсць вядомы вайсковы гісторык у нас, Віталь Чэрвінскі. Я глядзеў, як ён піша, што піша пра паўстанне, і іншыя аўтары, якія папулярызуюць паўстанне 1863-64 гадоў, называюць камандзіраў паўстанцкіх атрядаў, тых, хто загінуў. Найперш, гэта вайсковая акцыя была ў гісторыі. Але я падышоў да гэтага зусім інакш, бо ў нас ужо даволі вялікая традыцыя існуе, можна сказаць, каліноўсказнаўства ці паўстаннезнаўства. Пра гэта напісана вельмі шмат, і вельмі шмат публікацый, усё 20-е стагоддзе. Гэтаму дапамагло тое, што ў СССР паўстанцаў лічылі ледь не сацыялістамі, ледь не камуністамі. Напрыклад, у Польшчы была кіруючая камуністычная партыя, называлася Польская аб'яднаная рабочая партыя. У яе быў архіў партыйны, як у нас партыйны архіў. І вось все дакументы паўстання захоўваліся ў гэтым камуністычным архіве. Бо гэта было важна, яны левакамі лічыліся. І таму было вельмі шмат напісана. Наша літаратура вельмі вялікая. У 60-е гады выходзілі многія тамы дакументаў таўшчэзныя. І все, што было напісана у нас, яно стварыла такі падмурак, як бы дом. І вось я думаю, што гэтая кніжачка, бо это не гістарычнае насамрэч даследаванне, або не толькі гістарычнае, гэта эсэ, это культурніцкі тэкст, інтэлектуальны тэкст. Ну, для гэтага якраз... Вільчык. Для азначэння гэта якраз існуе слова non-fiction. Гэта не мастацкая літаратура, але і не навуковая, да, нешта паміж. Так, менавіта. І вось гэта вільчык, такое невялікае завяршэнне страхі усяго, што было зроблена і дапісана. Такое ўражанне, каб Геннадзь Васильевич Кісялёў жыў яшчэ нейкі час, не памёр, ён бы мог гэтую кніжку сам напісаць. Ну вот ён памёр, а хтосьці павінен быў сесці, падумаць добра. І нагодай гэтаму стала пахаванне паўстанцаў. Я рыхтаваўся да яго, ўжо летам стаў пераглядаць, 19 года летом, что у нас написано, як. И оказалось, что ніхто калісь раней так не подумал про гэта. Про Каліноўскага як палітыка. Таму тут ён не паўстанец, тут ён кіраўнік 2 урадаў 63 года, урадаў Літвы і Беларусі. І людзі тут зусім іншыя. Тыя героі гэтай кніжкі, тут даюцца імёны гэтых членаў гэтых 2 урадаў, яго паплечнікаў блізкіх, яго група, як я называю. Пераважна яны былі не на слыху у публіцыстаў, пісьменнікаў і гісторыкаў. А я ўбачыў, што все адбылося менавіта тады,
Ну, для гэтага, конечно, патрэбна пэўная адукацыя і пэўныя веды, разуменне нацыянальных працэсаў. І я ўбачыў, што у прынцыпе тады адбылося нараджэнне беларускай нацыі. І першым яе абудзіў і абвясціў Кастусь Каліноўскі. Таму гэтую кніжачку можна назваць кароткай гісторыяй нараджэння новай беларускай ідэнтычнасці. І, конечно, яна нараджалася у інтэлектуальных спрэчках у маёй галаве з западнарусамі, з ліцвінамі, з усімі, хто стараецца інакш трактаваць гісторыю Беларусі. Ведаеце, для мяне постаць Каліноўская яна яшчэ цікавая тым, што цяперашняя прапаганда яна не разумее, як да яе падступіцца. То бок яны нешта пішуць пра яго, і здаецца, вот увесь час быў сваім, вось з гэтай савецкай гістарыяграфіі, да? А цяпер, здаецца, сімвал нейкіх пратэсных сіл. Але ж быў сваім. І, можа, і цяпер свой. І на перапахаванне ездзілі чыноўнікі і хадзілі побач з бацьбасцягамі. Хаця мы памятаем, што там па тэлебачанні паказалі рэпартаж без сцягоў, умудрыліся неяк зняць, да? Ну, але вось яго і заклейміць неяк немагчыма, як чужога, і прыняць немагчыма, як свайго. Свой сярод чужых, чужы сярод сваіх Кастусь Каліноўскі. І мне здаецца, што ён такі, ў прынцыпе, адзін у нас, па якім няма ярлыкоў, цэтлікаў, на якія на яго можна навесіць, да, ось з таго боку. Ось. Ну, вельмі добра, што у тым, што вы сказалі, прагучала слова прапаганда. Бо, на жаль, ідэалізаванае 20-е стагоддзя і працяг барацьбы вакол Беларусі, рускі свет змагаецца за Беларусь па-ранейшаму, западнарусы, і якраз гэта стварае асноўную праблему. Я тут пішу якраз у адным месцы, гэты спіч не адрасуецца нікому, бо не названа для каго ён, але насамрэч для гісторыкаў, якія абвінавачваюць Каліноўскага. Скажем, у нападах на праваслаўе, у нападках на праваслаўе і ўсё. Сучасная гістарычная навука, яна вельмі цікавая. На Захадзе ўжо даўно ўсё знайшлі, як бы дакументы асноўныя. Цяпер гісторыкі займаюцца пераважна асэнсаваннем таго, што ўжо вядомае, і задачай сучаснага гісторыка лічыцца зразуменне гісторыі і тлумачэнне гэтай гісторыі для сучасных пакалений. І вось калісьці ў пачатку 21 стагоддзя французскія гісторыкі ў палеміцы з парламентам Францыі, які дэпутаты спрабавалі прыняць закон і абавязаць гісторыкаў пэўным чынам асвятляць французскі каланіялізм. Так? Супольнасць навуковая Францыі проціпаставілася гэтым. Яе падтрымалі гісторыкі ўсяго свету. І тады быў сфармуляваны асноўны прынцып сапраўднай гістарычнай навукі. Гісторыкі не маюць права трактаваць мінулае з пункту гледжання сучасных прыярытэтаў і не маюць права пераносіць у мінулае актуальныя ідэалагічныя схемы. Гэта якраз тое, што адбываецца вакол Каліноўскага ўсё 20-е стагоддзя і зараз, і тое, што адбываецца цяпер, усе нападкі. З аднаго боку, людзі не ведаюць гісторыі. Добра. Я недавно размаўляў з адным чалавекам, якому 75 гадоў, які яры перакананы ліцвін. Ліцвін. Ніякіх беларусаў няма, все это лухта. Ты літовец, і я літовец. Ну, я таксама ведаю іх. Але ён не ведае, што Кастусь сваёй рукой пісаў. Мы хочам школы літоўскія і школы беларускія. Ён пісаў, каб школы былі, дзе выкладаецца па-польску, па-беларуску, па-літоўску, па-украінску.
Ужо пасля яго смерці праз тыдзень яго калегі таксама пра гэта пісалі. Людзі реально пра гэта не ведаюць. Дык вось, людзі не ведаюць, што праваслаўныя шляхціцы таксама бралі ўдзел у паўстанні, як і католікі. Лідскі павет узначальваў праваслаўны шляхціц Вітоль Гажыч, вядомы праваслаўны камандзір паўстанцкага атрада на Беласточыне Такаревіч. 13 праваслаўных святароў былі сасланыя ў Сібір за ўдзел у паўстанні. У самай вялікай бітве пры Мелавідах на Верасцейшчыне бралі ўдзел монахі Жыровіцкага праваслаўнага манастыря. Это все неправда. А нам рассказывают, что он был супраць православия, что это были католики. Так он был за унию. Але зразумейте, что тады это было актуально, бо уния была только 20 годов як скасаваная. Сёння это одна история и одна песня. А тады это зусім іншая рэч. Дык вось, задача гісторыка зразумець матывы людзей тады и патлумачыць іх сучаснаму человеку. Вось я спадзяюся, што мне удалося ў гэтай кніжачцы у такім папулярным тэксце, бо ён спецыяльна напісаны не навуковай мовай, без спасылак. Я пастараўся патлумачыць людзям, што насамрэч тады адбылося. Тады нарадзілася Беларусь, і нарадзіла яе група Каліноўская. Сергей і Таня, я насамрэч, калі рыхтаваўся да гэтага эфіра, я думаў, як жа звязаць дзве кнігі. Вось гісторыя і гісторыі. Да? Вялікая, нацыянальная і маленькая, лакальная, раённая. І шчыра кажучы, я не прыдумаў нічога больш не ведаю трапнага, да, чым згадка пра тое, што Каліноўскі ён са Свіслачы, а Свіслач гэта таксама райцэнтр, і прычым у прынцыпе нават у тым жа баку, што і Смаргонь. І вось я правёў першую праграму, частку праграмы з Таняй, другую нашмат больш, ну, амаль усю казаў Сергей. І мне ўсё менш падабаецца ідэя, карацей, аб'яднаць такіх розных пісьменнікаў і такія розныя кнігі у адной праграме, бо я слухаў пра райцэнтр, слухаў пра Каліноўскага і агульнага не знайшоў амаль нічога. У прынцыпе, з іншага боку, гэта і крута. Мы проста і пра вялікае, і пра малое паразмаўлялі у гэтай творчай кухні, да? І пра ўзровень такі нацыянальны, і пра ўзровень лакальны. Адзінае, што вось за што зачапілася мая, гэта школы па-літоўску, па-беларуску, і хацелася працягнуць і па-смаргонску. Да? Вось абмяркоўвалі мы гэтую смаргонскую мову. Спыніліся мы з Таняй на тым, што ў нас звычайна літаратары што-небудзь чытаюць. Таня, можна вось вярнуцца да вас і папрасіць, калі у вас ёсць перад вачыма кніга. Зараз я пашукаю кампутары. Можа быць, тады, пакуль вы будзеце шукаць, тады Сергей, таму што у яго-то кніга дакладна ў руках, да? Можа, ёсць там нейкі кавалачак невялікі, да, а можа і вялікі, часу у нас у прынцыпе YouTube гумовы, да, і Facebook, вось, час у нас ёсць, нешта такое, як кажуць у райцэнтрах, цэнтравое, натхняльнае, што можна прачытаць проста тут і цяпер. Ну, все ж трэба было б ведаць колькі, 1,5 хвіліны ці 3,5 хвіліны. Ну, давайте 1,5 ці 3,5. Вось ніжні і верхні, ніжнюю і верхнюю мяжу. Але калі вы вырвецеся за гэтай рамкі, то гэта таксама будзе абсалютна прымальна. Пакуль Сергей таксама думае, я пачытаю каментары, таму што ёсць тут нават не пытанні ў каментарах, а, уласна, каментары. Прывітанне Тацяне і Сергею са Смаргоні, мы маладыя чытачы.
любім і ганарымся Тацянай. Гэта з першай часткі праграмы. Добрый вечар, прачытала райцэнтр, дзякуй, спадабалася, цікава і лёгка чытаецца. Ёсць рэпліка ад Вольгі Бабковай. Не памятаю, ці казалі мы пра гэта, але мяне цешыць, што Смаргонь гэта месца Кульбака і тваё, ну, то бок Тані Скарынкінай у яе ўяўленні. Цікава, што прысутнасць Геннадзя Кісялёва, даследчыка, гісторыка, які шмат прац прысвяціў паўстанню і Кастусю Каліноўскаму, мне здаецца, Сергей Абламейка адчувае, да? Вось што наконт Кульбака, Тацяна? На моих полицах книжки Геннадия Васильевича. За спиной просто, Конечно. так? Недзе там. Так. Мгм. Можно поглядеть. Бачите, калі трэба, то не трапляецца, але... Ну нічога. Насамрэч, это ўсё ж таки было пытанне да Тацяны. Вось, напрыклад, Кісялёў. Ёсць. Ад Чачота да Богушевича разыскивается классик. Ад класікаў нікуды не дзенешся. Куча. І это добра. Так. Тацяна, Я адчуваеце? прочитаю маленький кавалок. Чакайце, Сергей, чакайце. Тут жа было пытанне да Тацяны, ці ёсць прысутнасць Кульбака, да? Вось, ну не буду уже адказваць замест вас на гэтае пытанне. Я скажу, што я не так давно і сама пра яго даведалася, але цяпер лічу, што трэба ўсім данесці яго імя і паўсюль хаджу і расказу пра Кульбака, пра яго у нас, на жаль, ніхто не ведае. Кульбак, правильно, так? Не Кульбак. Ну, на жаль, тут... Я так думаю, што я кажу Кульбак, але я не ведаю. Трэба Мне паглядзець падаецца, што Кульбак. в Вікіпедыі. Кульбак. Кульбак. Ну так. І вось я пра Кульбака ўсім, што магу, расказваю. На жаль, ніхто не ведае, дзе ён жыў і дзе знаходзіўся яго дом. Но я уяўляю, што недзе, мне падаецца, на вуліцы, которая теперь называется Каменскага, раней была Вінейская. Бо моя бабуля жила на гэтай вуліцы, і мне падаецца, што недзе там і ён. Ну, я так уяўляю сабе, можа, і фантазія такая. Габрэйскі паэт Ну, там было шмат габрэйскіх дамоў, і таму я думаю, што недзе там ён мог жыць. які пісаў на ідзішы, ну і в прынцыпе нешта з яго мовы напэўна засталося ў мове герояў кнігі Райцэнтр. Ну, я безумоўна. Некалькі словаў там павінна быць. Вось ізноў складана разруліваць, да, такія розныя постаці і кнігі, але цяпер, Сергей, вось ужо вам слова, знайшоўся кавалачак, так? Ну, я яго выбраў як проста, бо я яго збіраўся там пэну прапанаваць, мяне прасілі нейкую цытатку. Просто на 1,5 хвіліны мае разважанні, чаму Каліноўская нельга абвясціць нікім іншым, а толькі беларусам. Ужо ў самым пачатку першага ліста, які Каліноўскі даслаў з турмы ў газету «Глос» з Літвы, як артыкул, ён адмяжоўваецца ад расейцаў і ад палякаў. Пісьмо аддрукуйце, каб знаў свет Божы, як мужыкі-беларусы глядзяць на маскалёў і паўстанне польскае. У гэтай і наступных частках лістоў з-пад шыбеніцы ён працягвае выкарыстоўваць уведзенае ім у ранейшай публіцыстыцы паняцце народнай мужыцкай праўды, праўды беларусаў або беларускай праўды. Ты, народзе вялікі і чэсны, праўдай ім. Адкажы, калі за нашу праўду Бог нас стаў караць, но не жаль загінуць за тваю праўду. Беларуская праўда, ідэя, рацыя, права, справядлівасць выступае ў лістах пад 3 фармулёўкамі. Праўда, твая праўда, наша праўда. І вось гэтая пара прыналежных займеннікаў, твая, наша, паказвае, што Каліноўскі назаўсёды залучыў сябе да ліку беларусаў, ад імя якіх і да якіх ён піша лісты. Пасля гэтага маніфесту абвясціць Каліноўскае некім іншым проста немагчыма. Гэта поўнае нацыянальнае ўсведамленне і атаясамленне сябе з беларускім народам. Ён піша ад імя мужыка-беларуса і на ягонай мове па-беларуску.
Гэта для Марзалюка тэкст, уласна кажуць. Папракаюць нас тут у каментарах, што заглыбляемся ў палітыку, ну але што паробіш, насамрэч не хацелі, але да сёння ідзеш, я не ведаю, па вуліцы, размаўляюць пра палітыку, заходзіш кульнуць кілішак піва, за суседнім столікам размаўляюць пра палітыку. Без палітыкі, мне здаецца, нічога не атрымліваецца, хаця і не было такой мэты. Ну, а тое, што можна быць упэўненымі ў тым, што ўсё ж такі каліноўскі беларус, гэта важна, напрыклад, і для мяне. Не толькі для спадара Ігора Марзалюка. Тацяна, ці выбралі, ці паспелі вы выбраць які-небудзь? Ну, я поспела выбрать кавалачак? про героя Калиновского, я послухала, а я почитаю про героя свайго, про свайго дзядулю. Супер. Вось маленькі кавалачак з тэкста, які так і называецца «Юзук», бо дзедушку звалі і Йосиф, можна так сказаць. Па-польску «Юзук» у вёсцы перавоза называлі дзядулю. І вось успамін пра яго маміна старэйшая сястра Яня рассказывала. За сяброўства з габрэямі некаторыя з перавозаў называлі татусь жытомскае лата. Татусь не злаваўся на іх, завуць і завуць. Ён усё роўна ўсё па-свойму рабіў, па совесці. Неяк на пачатку вайны прыбег да нас яго лепшы сябар Габрыэль Левінсон і просіць голасна: «Ратуй, Янчуковіч!» Прывёў сваіх кароў і дачку, 6гадовую Соню. «Няхай пабудзе ў вас», кажа, «а калі застанецца жывая, дык вялікія грошы дам. І табе, і твоім дзецям хопіць, і ўнукам». Гэта Левінсон хаваў Соню ў нас, каб не трапіла ў гета. Бо ў горадзе вялікую тэрыторыю заградзілі пад гет, нават спачатку было 2. Потым ужо адно вялікае габрэяў пазганялі бедных. А Левінсон, пэўна, падаўся шукаць, куды ім збегчы, каб не загінуць. Мамуся спужалася, што калі фашысты знойдуць Соню на гумне нашым, дык усю сям'ю расстраляюць. 7 дзяцей, яшчэ цёця Генуэфа з намі жыла, татусева незамужняя сястра, але татусь нікога не слухаў. Дзяўчынка засталася. Яна была як анёл, што зваліўся з неба, такая белая, укормленая, сукенка лялечная, уся ў карунках, шкарпэтачкі бялюткія, пантофлікі лакавыя, а мы век босы, ногі збітыя. Мы хадзілі ў потай да Соні на гумно гуляцца. Праз 2 тыдні Левінсон зноў прылятае, яшчэ мачней напалуханы. «Янчуковіч, вязе яе ў Лебедзева». Это прыкладна 30 кіламетраў ад нас у бок Малацешна. Там не было гету. Татусь павёз з цёцей Геняй. Мамуся кажа яму перад гэтым: «Бацька, што ты робіш? У цябе ж сям'я. Усё будзе добра, матка, усё будзе добра». І паехалі. Яны з цёцей быццам бы таты і мамы дзяўчынкі прыкінуліся. Яе закруцілі ў анучы, каб і бачна не было, як яна выглядае, што зусім не падобная да бацькоў. Неяк прывязлі ў Лебедзева праз нямецкія пасты. Там Левінсоны хаваліся ў нейкай хаце на гарышчы, але адзін мясцовы іх убачыў, кажа Левінсону: «Левінсон, дай мне золата, я тебе не выдам». Той даў грошы, а той усё роўна выдаў фашыстам. І сям'ю Левінсона выразалі ўсю. Вось такая. Ну, я не магу ізноў не адзначыць сучаснага гучання гэтай гісторыі, але на гэтым і спынюся. Вось. У прынцыпе, я думаю, што чытанне гэтых кавалачкаў кніг, яно і будзе фіналам нашай сённяшняй размовы, але будзем лічыць гэта такой своеасаблівай рэкламай, да, тызерам і той, і другой кніжкі. Ну і, натуральна, прыйшло пытанне наконт таго, дзе можна набыць ці спампаваць гэтыя кнігі. Што можна адказаць? Ну, я так думаю, што можна ж, правільна. Мне здаецца, што з кнігай Тані прасцей неяк, з кнігай Сергея, відаць, складаней, але як чытачам атрымаць поўныя тэксты? Таня, можа, вы пачнеце? Яна прадаецца ў Акадэмкнізе і ў Романа Цымберава. Торговый центр называецца Купалаўскі. Это ўваход у метро на Кастрычніцкай. У Мінску. Да, ну, там это, ну, але там я у Фейсбуке заўсёды пишу, где можна яе заказаць, каб даслалі, так што заходзіць на мою старонку. У прынцыпе, вам, шаноўныя чытачы, слухачы і гледачы, на старонку Тані Скарынкінай у Фейсбуку, там ёсць інструкцыя, і, ну, калі цікава, а мне насамрэч цяпер цікава, я вось не ведаю, ці даставіць у Варшаву кнігу, але спадзяюся, што так.
але Я думаю, что можно. Але ў любым выпадку можна папрасіць каго-небудзь сяброў прывесці. Сергей, што з вашым тэкстам? Вось як прыдбаць гэтую кніжачку, ці дзе прачытаць і спампаваць? Два папяровыя наклады ўжо разышліся, але яна ёсць на сайце Радыё Свабода, бо яе выдавала Радыё Свабода. Ёсць PDF-версія, але сайта Радыё Свабода ў Беларусі цяпер заблакаваны. То бок шлях да... Так што, але там ёсць люстэркавыя сайты. Мне цяжка, я не гатовы быў зараз. Калі у нас тут ёсць чат, я мог бы проста сюды кінуць лінк ці спасылку. Магу ў сябе ў Фейсбуку зараз апублікаваць лінк на ўсю бібліятэку Свабоды ў фармаце PDF, там можна взяць, спакойна спампаваць. Калі у вас лінк проста пад рукой, вы можаце кінуць яго ў зум-чат размовы, і наш гукарэжысёр абяцае просто паказаць гэты лінк на экране, хаця насамрэч толку ад таго, што мы пакажам лінк на экране, мне здаецца, ніяк ніхто не будзе перанабіраць. Ёсць толк паказваюць мне, але хочу сказаць, што да, сітуацыя такая, што да PDF-а шлях ідзе праз VPN. Да, то бок беларусы вывучаць за гэты увесь сезон вельмі шмат розных словаў з 3 літар. Сябры, у прынцыпе, і Таня і Сергей, як мы высветлілі за апошнія хвіліны, карыстаюцца Фейсбукам, таму калі у вас ёсць пытанні, ёсць прапановы, калі вы не ведаеце, дзе набыць кніжкі, пра якія вы сёння пачулі, ёсць з гэтым нейкія праблемы, вы можаце да іх звяртацца, і ўсё будзе, будуць вам прынамсі кніжкі. Вось, і мы будзем паціху скончваць на гэтым нашу сённяшнюю творчую кухню. Спадзяюся, што неўзабаве пабачым такі спасылку. Вось. Я ўжо кінуў яе, я то бачу. Да, тэхналогіі яны не прыходзяць адразу. А вось я бачу, што я на экране застыў. Вось, все складана. Сябры, але тым не менш, гэта была творчая кухня. Вось QR-код, глядзіце, у нас з'явіўся QR-код гэтай спасылкі, да? То бок ёсць і сама спасылка, і калі вы навядзеце тэлефон, напрыклад, калі у вас прылада больш сучасная, вы просто можете фотопрыладай, да, навесці на гэты QR-код, і ён пяройдзе. Но калі больш старая, то трэба спампаваць што-небудзь накшталт QR-дроіда ці іншай праграмы, якая счытвае QR-коды, і вы трапіце на PDF з кнігай без Кастуся, але Каліноўскі і палітычнае нараджэнне Беларусі, якую мы абмяркоўвалі сёння другой па чарзе, а першай мы абмяркоўвалі райцэнтр Тані Скарынкінай, за што і таксама вялікі дзякуй. І вам, Сергій, дзякуй таксама. Развітваюся з вами, развітваюся са слухачамі і гледачамі. Да пабачэння. Да пабачэння, Таня, да пабачэння, Сергій. Всего доброго. На творчай кухні мы, я думаю, што сустрэнемся праз тыдзень. Я ўжо не ведаю, вось гэты парны фармат працягнем мы ці не, трэба падумаць, але безумоўна будуць людзі з шорт-ліста сёлетняй прэміі Гідройца, і будзе повед пра іх кнігі, размова пра іх кнігі. На гэтым развітваюся. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пабачымся і пачуемся на Еўрарадыё.